Барусі адменены пцР-тэсты для ўезду замежнікаў уРспубліку. Нагадаем у пятні су27 мая прэзідэнт Барусі Александр Лукашенко прыняў рашэнне аб адменні пцр-тэстаў, якія былі патрэбны замежным грамадзянам для ўезду ў нашу краіну. Рашэннем аператыўнага сітуацыйнага штаба пры свеце міністраў з 28 мая бягушага года адменены ПCR-тэсты і дакумент для ўезду замежных грамадзян на тэрыторыю Рэсублікі Беларусь, якія пацвярджаюць вакцынацыю супраць COID-19. Адпаведная пастанова Самінна будзе падпісана прэм'ер-міністрам у найбліжэйшы час.